На Белсаце падсумаванне самых важных падзей тыдня. Мяне завуць Алесь Залеўскі. Вітаю. І адразу да галоўнай тэмы выпуску. Гэты тыдзень паказаў, Беларусь перастае быць шэрай зонай вайны паміж Расіяй і Украінай і ўсё больш пераўтвараецца ў адзін з тэатраў гэтага супрацьстаяння. Другі інцыдэнт з беларускім аўтобусам у Бранскай вобласці. Новыя пагрозы. Экстранае паседжанне Рады бяспекі ААН па ініцыятыве Менску і ўсё больш прыкмет таго, што Лукашенка, прынамсі рытарычна, спрабуе не дапусціць новага ўцягвання краіны ў вайну. Але ці здольны ён, калі пагроза для Беларусі стане рэальнай, змяніць курс, як калісьці зрабіў фінскі маршал Маннергейм. Юлія Цяльпук пра галоўную геапалітычную інтрыгу гэтага тыдня. Пасля гібелі і раненняў беларусаў у выніку атакі дрону на пасажырскі аўтобус у Бранскай вобласці Расіі, Беларусь упершыню з пачатку поўнамаштабнай вайны сама ініцыявала тэрміновае пасяджэнне Рады бяспекі ААН. Галоўнай міжнароднай пляцоўкі ў пытаннях міру і бяспекі. Украіна і Расія абвінавацілі адно аднаго. Установлена причастность командующего силами беспилотных систем ВСУ Бровди и начальника ГУР Минобороны Украины Иващенко к этому теракту. Але Менск не падхапіў версію Крамля, а праводзіць уласнае расследаванне, значыць, сярод подозреваных разглядае и Москву. Такие действия сознательны, направлены на эскалацию конфликта и на втягивание Беларуси в вооруженный конфликт между Россией и Украиной. Это попытка создать повод для того, чтобы столкнуть Беларусь с Украиной. З трыбуны ААН Беларусь зноў агучыла галоўны пасыл апошняга месяца. Краіна не хоча уцягвання ў вайну. Беларускі рэжым па-ранейшаму тэрытарыяльна і эканамічна падтрымлівае расійскую вайну. Каб не дапусціць ваенных дзеянняў на тэрыторыі Беларусі, спрабуе стварыць прастору для уласнага палітычнага манеўру. Стварваліся трывалыя кантакты Лукашенко з Кітаем, са Злучанымі Штатамі, як вядучымі сусветнымі дзяржавамі. Пра гэта выразна гавораць. Ну і, канешне, глобальны поўдзень, ён увогуле не зважае на гэтую сітуацыю. То бок тут казаць ужо пра ізаляцыю ці недахоп суб'ектнасці Лукашэнкі менавіта ў тых рэгіёнах не выпадае. Варта таксама адзначыць і тое, што нарастаюць кантакты з Еўропай. Александр Лукашенко акурат вярнуўся з азіяцкага турне, распачатага з наведвання Китаю. В международных делах мы также постоянно находимся в плотном контакте. Не менш важнаю, чым шматмільённыя кантракты, для Лукашэнкі была заява, што Кітай падтрымлівае Беларусь у абароне яе дзяржаўнага суверэнітэту, незалежнасці і тэрытарыяльнай цэласнасці. Гэта прагучала ўжо пасля атакі на беларускі аўтобус і ультыматуму Зеленскага з патрабаваннем прыбраць з беларускай тэрыторыі рэтрансляторы, што карэктуюць расійскія атакі па украінскіх населеных пунктах. Якщо він це не зробить, зробимо ми. Трэцяю праяваю самастойнасці Лукашэнкі можна лічыць непублічныя двухбаковыя перамовы з Украінай і, магчыма, як вынік, адключэнне гэтых рэтранслятораў. Расія, аднак, працягнула запускаць беспілотнікі іншым спосабам навігацыі насуперак саступкам Лукашэнкі. 2 ліпеня на стаянцы памежнага пункту пропуску Красны камень у Бранскай вобласці адбыўся ўжо другі інцыдэнт з невядомым дронам і беларускім аўтобусам. Беларуская прапаганда зноў пабегла наперадзе лакаматыву і абвінаваціла Украіну. Афіцыйны Менск усцяж не спяшаецца з высновамі. У адсутнасць Лукашэнкі Александр Вольфович звярнуўся да беларусаў. Вы сдержитесь сегодня от поездок. Вы подвергаете опасности и себя, и своих близких, тех, кто с вами едет. Гарантировать безопасность вот в таких поездках вам никто не сможет. Выканаўца абавязкаў свайго прэзідэнта дэ-факта прызнаў тэрыторыю галоўнага саюзніка небяспечнай. Такога за ўсе гады вайны яшчэ не было. Хаця пасля інцыдэнту з першым аўтобусам пра рызыкі папераджваў і МЗС Беларусі. І гэтыя кантрасты, яны даволі моцна паказваюць, што Лукашенко вельмі моцна памяняў сваю пазіцыю і ў пэўным сэнсе больш не баіцца гэтыя кантрасты паказваць у адносінах з Расіяй. Вось з практычнымі крокамі пакуль што Лукашенко не вельмі добра. Камунікацыйна ён зрабіў нямала, але ў практычным сэнсе ён мог бы зрабіць значна больш.
У гісторыі былі выпадкі, калі дзяржавы ў крытычны момант радыкальна змянялі саюзнікаў. Гэтак у 1944 годзе Фінляндыя пад кіраўніцтвам маршала Карла Густава Маннергейма выйшла з вайны на баку нацысцкай Германіі, падпісала перамір'е з СССР і пачала лапландскую вайну супраць былых саюзнікаў. Гэта дазволіла краіне захаваць суверэнітэт. Ці здольны Лукашенка на падобны палітычны манеўр у выпадку рэальнай пагрозы вайною? Пытанне адкрытае. Спыніць сцэнар вайны у Беларусі магчыма, але для гэтага патрэбна адказная пазіцыя і Мінска, і Кіева, і Злучаных Штатаў, і Еўрапейскага звязу, а таксама і па магчымасці сумесныя дзеянні, каб гэта не здарылася. Разрастанне канфлікту на Беларусь азначала б імавернае яго пашырэнне і на краіны НАТО. Паводле выдання The Telegraph, амерыканскія спецслужбы і нават урад ЗША ўжо некалькі разоў папярэдзілі Польшчу, што Расія плануе супраць яе ўзброеную правакацыю, у тым ліку выкарыстоўваючы Беларусь. Для нас істотна, як для беларусаў, тое, што вони збіраюцца выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі як плацдарм для эскалацыі, а магчыма і нашы ўзброеныя сілы. Калі такія планы ў Крымля ёсць, яны пачнуць рэалізавацца незалежна ад таго, згодзін з гэтым Лукашенко ці не згодзін. Гэта паказаў 22 год, і гэта паказвае наступныя гады. Апошні прыклад, уласна, з рэтрансляторамі. Нягледзячы на менска-кіеўскія дамоўленасці, расійскія генералы не адмовіліся ад сваіх вайсковых задачаў і ўзнавілі запуск дронаў. Спрадвеку наш народ вызначаўся мужнасцю ў бітвах за свабоду. Пуцін жа пры любой нагодзе не ўпускае магчымасці пазначыць сваю тэрыторыю. На Дзень незалежнасці 3 ліпеня ён сімвалічна нагадаў, маўляў, абедзве краіны павязаныя вайной. Повязі братэрскага сяброўства і ўзаемадапамогі, загартаваныя ў суровыя ваенныя гады і сёння застаюцца надзейнай асновай для развіцця саюзніцкіх расійска-беларускіх стасункаў. Сам Лукашенка, стомлены падарожжам па азіяцкіх краінах, не з'явіўся на пятнічных урачыстасцях. Замяшчаў яго ўсё той жа кіраўнік Саўбезу Беларусі. Решите выполнить поручение президента Республики Беларусь Александра Григорьевича Лукашенко, который сегодня решает задачи стратегического характера во имя процветания нашей страны. Юлія Цельпук, Белсат. Олесь Залеўскі, жывая студыя Белсат, дзе мы падсумоўваем самыя важныя падзеі адыходзячага тыдня. Ну і першая наша тэма, ці здольны Лукашенко на так званы манеўр Маннергейма. Калі ласка, таксама выказвайце свае меркаванні ў чаце нашым трансляцыі. Ну і я папрашу таксама, калі мяне чуе цяпер рэдактар YouTube нашага канала, каб таксама размясціў там такую апытанку, ці здольны Лукашенко на манеўр Маннергейма. Так не пабачым. Думаю, 3 варыянты дастаткова. Таксама сёння ў нашай праграме мы ацэнім і вайсковыя рызыкі ад сённяшняй сітуацыі, ад манеўраў актуальных Лукашэнкі. Ну і таксама агулам задумаемся, хто цяпер кіруе краінай. Асабліва, вось, як мы пабачылі, тыдзень не было Александра Лукашэнкі ў Беларусі. Дагэтуль мы яго не бачым у публічным полі, але асноўныя спікеры нават заяўлялі пра важныя палітычныя заявы, але не толькі гаспадарчыя ці нейкія прапагандысцкія, як гэта было раней. Так што ацэнім, хто ён, калектыўны Лукашенко ў Беларусі сёння. Ну а пачнем мы ад размовы з Алесем Міхалевічам акурат вось пра гэтую магчымасць манеўра з боку Лукашэнкі. Вітаем вас, падру Алесь. Вітаю. Алесь Міхалевіч, юрыст, адвакат, спецыяліст у міжнародным праве, ну і вядомы палітычны дзяяч, у тым ліку экс-кандыдат у прэзідэнты. Спадру Алесь, што адбываецца, як вы бачыце сённяшнюю сітуацыю, як вы ацэньваеце, ну, рытарычна мы бачым, Лукашенко хоча ад вайны адысці, ці практычна гэта адбываецца? Ваша ацэнка? Моя ацэнка вельмі простая, што Лукашенко шмат разоў памыляўся. Ён сапраўды лічыў, што Украіна прайграе за 3 дні, што Расія настолькі моцная. Украіна, ў сваю чаргу, нейкі час рабіла ўсё магчымае, каб Лукашенко не ўвайшоў у вайну, таму што нават кволае беларускае войска, якое у наступальным плане мела бы вельмі слабое значэнне, было б для Украіны вельмі непажаданым фактарам. Сёння Украіна адчувае сябе вельмі моцна, вельмі упэўнена, і таму адсюль мы бачым у тым ліку такія і пагрозы, і прапановы. Можам сабе ўявіць, што пры сённяшнім дронавым прарыве, які Украіна атрымала,
разбомбіць мазырскі нафтаперапрацоўчы завод – гэта справа для вучня 3-го класа. Разбомбіць наваполацкі нафтаперапрацоўчы завод, які троху далей ад украінскай мяжы – гэта справа там для нейкага мінімальнага сярэдняга ўзроўня спецыяліста украінскай арміі. І гэта тое, што з'яўляецца асноўным, што цісне сёння на Лукашэнку, таму што фактычна без нафтаперапрацоўчых, без двух нафтаперапрацоўчых заводаў яны генеруюць вельмі шмат грошаў, яны генеруюць шмат і палітычнага ўплыву, бо праз гэтыя заводы, у тым ліку Лукашенко можа быць карысным Расіяй, пастаўляючы зараз тое, чаго ў Расіі страшэнна не хапае. Таму такая раскладка, што ёсць Украіна, якая моцная, ёсць Лукашенко, які баіцца страціць уладу, у тым ліку ў выніку бамбардзіроўкі, у выніку прылёта на гэтыя нафтаперапрацоўчыя заводы, і ён зараз як вуш на патэльні просто спрабуе як бы рабіць все магчымае, каб усядзець на сваім крэсле. Каб усядзець на сваім крэсле, але а што з вайной? Ці ён у стане усядзець у крэсле пры цяперашніх адносінах з Пуціным, так, і пры гэтым вось не ісці на гэты ціск, як кажуць, так, Пуціна, каб Пытанне, колькі ў гэтым ціска Пуціна, колькі будзе, напрыклад, ціску Украіны. Калі Украіна выставіць патрабаванне не пастаўляць нафтавыя прадукты, бензін, дызель у Расію, гэта будзе зусім іншая, таксама іншы момант проста ціску. Таму як бы з іншага боку я абсалютна ўпэўнены, што ўваход у беларускай арміі ва Украіну практычна немагчымы, а самае, скажам, асноўнае, што ён бы нічога і не змяніў у вайсковым становішчы. Так? Як бы я уяўляю, што ў беларускай арміі няма тых, хто хоча ваяваць, тым больш на тэрыторыі Украіны, і таму гэта проста немагчыма. А вось вывядзенне Лукашэнкі як актыўнага саюзніка Расіі, гэта тое, што Украіна прарабляе і на што ў Украіны ёсць шансы. Окей, то бок, умоўна, Кіеў дапамагае Лукашэнку здзейсніць гэты манёвр Маннергейма, то бок неяк так адысці ад Расіі, каб яна сапраўды не прыцягнула, не выкарыстоўвала Беларусі, Лукашэнку, нашу тэрыторыю у гэтых вайсковых мэтах. Ну, але пры гэтым ёсць яшчэ эканамічна. Я з гэтым, безумоўна, пагаджаюся, што Лукашенка толькі трэба памятаць, што Маннергейм не проста сышоў ад Гітлера. Ён перавёў Фінляндыю на бок захаду, ён перавёў Фінляндыю на бок Злучаных Штатаў, Брытаніі і так далей, так? То есть гэта быў пераход не так, што як бы мы ваявалі, мы перасталі ваяваць. Дарэчы, веліч Маннергейма таксама заключаецца яшчэ ў тым, што фармальна ён другой сусветнай вайне не ўдзельнічаў. Ён удзельнічаў у вайне супраць Савецкага Саюза з мэтай вызваліць свае фінскія тэрыторыі, якія былі страчаны ў савецка-фінскай вайне. Таму як бы з самага пачатку Фінляндыя была дэмакратычнай краінай з нармальным парламентам. Маннергейм ніколі не быў дыктатарам. Таму гэтая паралель проста паміж Лукашэнкам і Маннергеймам для мяне трошачку, не трошку, а вельмі істотна крыўдзіць Маннергейма, бо Маннергейм для мяне гэта вельмі вялікая велічыня. У іх, канешне, безумоўна, з Лукашэнкам некаторыя рэчы аб'ядноўваюць, што Маннергейм вывучыў фінскую мову, калі ўжо стаў галоўнакамандуючым войска. Ён на пачатку яе ведаў вельмі дрэнна, так? Таму ёсць рэчы, якія аб'ядноўваюць, але нашмат больш што раз'ядноўвае. Лукашенко не разумее, як працуе захад. Ён не разумее, што тое, што ён дамовіўся там са Злучанымі Штатамі, не значыць, што Францыя не кінецца гэтыя загады з Вашынгтона выконваць. Ён не разумее, як працуе Еўропа. І таму такі манёвр для яго вельмі складаны, і я лічу, што такі манёвр для яго немагчымы. Немагчымы, вось. Але чым ён завершыцца? Дзеянні-то ўжо адбываюцца. Мы ж бачым унутры гэтай гісторыі. Тое, што ён як баязлівы чалавек будзе ўсё магчымае рабіць, каб як найменш крыўдзіць Украіну, гэта безумоўна. Але гэта не таму, гэта таму, што Украіна вельмі моцная. Таму мы пабачылі і тое, што і вайсковая дапамога Расіі будзе згортвацца з тэрыторыі Беларусі, гэта безумоўна, так? Але я таксама сабе магу уявіць і пэўныя праблемы з пастаўкай нафтапрадуктаў, як я ўжо сказаў, так? То бок ён будзе спрабаваць задавальняць усе бакі для таго, каб проста ўсідзець на сваім крэсле. І, дарэчы, пра Маннергейма пры гэтым я абсалютна ўпэўнены, што пра Маннергейму не было гаворкі пра тое, каб захаваць уладу, да і улады ў Маннергейма вялікай-то не было. А было пытанне, каб захаваць незалежнасць Фінляндыі, і гэта чалавек, які думаў пра Фінляндыю. Ён думаў пра краіну, ён думаў, як гэту краіну правесці як праз першую сусветную, так і праз другую сусветную. В той час, калі Лукашенко думае ў чыстым выглядзе у катэгорыях захавання асабістай улады. Так, але вы кажаце, што вось не атрымаецца здзейсніць гэты, не верыце так у здзейсненне гэтага маневра. Значыць, нам, Беларусі, пагражае рэальная пагроза вайны, уцягнення нашай краіны ў вайну. Напрыклад, і што ёсць абсалютна, я так разумею, прыярытэт недапушчэння
і як з боку сённяшняй улады, так і з боку умоўных дэмакратычных сілаў. Няправільная паралель з Маннергеймам, тому що Маннергейм удзельнічаў як у вайне на баку Гітлера ў нейкім сэнсе, так пасля ў вайне на баку, калі ён разброіваў супраць, фактычна, Гітлера, калі ён разброіваў. І от у гэтым плане я, напрыклад, не веру, што Лукашенко пойдзе наўпрост актыўна супраць Расіі. А тое, што ён будзе спрабаваць захаваць уладу, тое, што Беларусь не будзе ўцягнута ў большым аб'ёме у вайну супраць Украіны, куды ўжо ў большым, калі наша тэрыторыя была выкарыстаная як асноўная частка агрэсіі на Кіеў на пачатку 22-го года. Узгадаем, што Гітлер всяго толькі пабочна неяк выкарыстоўваў тэрыторыю Фінляндыі там для наступа, так? Але асноўны наступ з тэрыторыі Фінляндыі ввогуле ніяк не быў звязаны. Таму як бы паралель паміж Маннергеймам і Лукашэнкам, яшчэ раз я кажу, для мяне яна не зусім зразумелая. А вось тое, што Лукашенко будзе спрабаваць як найменш уцягвацца ў гэтую вайну, бо ён разумее, што ўжо, мне здаецца, нават у Расіі. Але ці ён можа, тут у меня вось это пытанне, ці ён можа менш цягвацца? Мы бачым гэтыя правакацыі. Назовем это правакацыі, так? Незразумелыя інцыдэнты, здарэнні з аўтобусамі беларускімі. Пэўныя намёкі, сігналы пасылаюцца. Агульна такая магчымасць, гэта магчыма, але для гэтага трэба быць чалавекам зусім іншага ўзроўня і пажадана для гэтага мець тое, што меў Маннергейм, парламенцкую дэмакратыю і магчымасць раіцца падтрымку грамадства і рэальную падтрымку, рэальную выбарнасць тых людзей, якія прадстаўляюць грамадства. У Беларусі гэтага ўсяго няма, таму Лукашенко будзе вельмі цяжка. У Беларусі ёсць дэмакратычныя сілы Беларусі, которые таксама выступаюць супраць вайны, супраць удзелу Беларусі ў вайне, дзе інтарэсы акурат перасякаюцца. Можа, тут ёсць той момант, бо шукаюцца нагоды для дыялогу, для, кажа офіс Ціхановскай, да нацыянальнага замірэння. Можа, вось гэта той момант, дзе сустракаюцца інтарэсы, і гэта можна выкарыстаць. І тыя не хочуць уцягвання Беларусі ў вайну, тым больш па баку Расійскай Федэрацыі. Так? Таму як бы тут, безумоўна, ёсць падставы для таго, каб неяк супрацоўнічаць, але я вяртаюся да таго, што Лукашенко не разумее Захаду, ён не ведае, з кім, якім чынам на Захадзе размаўляць, да і у яго і няма жадання сыходзіць, у яго няма жадання, калі Маннергейм, як чалавек, які размаўляў з дзяцінства па-шведску, цудоўна ведаў нямецкую, ангельскую, французскую, і як бы ведаў, што думае эліта Захаду, ну то Лукашенко просто абсалютна не ўсведамляе, што думаюць немцы, што думаюць французы, і ён просто нівогуле не думае, і для яго, я спрабую правесці паралель, што Маннергейм хацеў перайсці на Захад, бо ён разумеў, што саюз з Нямецчынай, з Гітлерам, гэта тактычны саюз, таму што як бы і Брытанія, і Злучаныя Штаты ў саюзе з савецкім, в адной кааліцыі з Савецкім Саюзам, супраць якой Фінляндыя ваявала. Супраць якога Фінляндыя ваявала. І Маннергейм з самага пачатку хацеў выбудаваць гэты саюз з глобальным Захадам, хацеў выбудаваць саюз са Злучанымі Штатамі і Брытаніяй, і Францыі, а у сваю чаргу Лукашенко абсалютна задаволены гэтым Расійскай Федэрацыі, ён яе разумее, ён ведае, як з ёй граць. Не згодны. І візіт у Пекін гэта паказаў, што Лукашэнку важна пазіцыя Пекіна ў гэты момант, так, які падтрымаў суверэнітэт Беларусі. Лукашенко не важна пазіцыя Пекіна. Важная пазіцыя ЗША. Гэта таксама гульцы. Лукашенко хоча захаваць сваю асабістую ўладу. Ён разумее, што Расія ў любы момант магла і можа анексаваць Беларусь. І на дарозе, на шляху да анексавання Беларусі стаіць незалежнасць Украіны. І калі б Украіна прайграла, яму было б, безумоўна, вельмі дрэнна. Таму як бы не хвалюе яго Пекін у чыстым выглядзе, а Пекін, як скажам, кіраўнік майго кіраўніка, назовем гэта так, які павінен майму кіраўніку сказаць адстань і пакінь яго незалежнасць і дазволі яму спакойна жыць і працаваць, і фармальная незалежнасць Беларусі гарантуецца намі як Пекінам. Рэчы, Пекін гэта робіць і в Казахстане, і ва ўсёй Сярэдняй Азіі. Гэта для Пекіна абсалютна зразумелая звычайная пазіцыя. Так, вось неўзабаве мы пра вайсковыя рызыкі будзем размаўляць з Вадзімам Кабанчуком, але вось калі заўтра, умоўна, Крым сёння прымае рашэнне выкарыстаць тэрыторыю Беларусі, так, ці не выкарыстаць не канкрэтна Беларусь, ці ў правакацыі, ці ў пашырэнні канфлікту, так, на Еўропу, некай эскалацыі. Хто ў стане, ці якая сіла ў стане вось паўстрымаць Пуціна побач з Лукашэнкам? Кітай, ЗША, вот як тады дзейнічаць, на каго ўпаваць?
каго клікаць в гэты момант крызісны? Ну, все мы ведаем, что любы нармальны палітык абапіраецца на свой народ, на падтрымку свайго народа, на тое, што ёсць унутры краіны. Калі ты все гэтыя механізмы спачатку руйнаваў гадамі, ну то няма чаго здзіўляцца, што ты вымушаны будзеш абапірацца на нейкія вонкавыя чыннікі, у тым ліку на Кітай, які, безумоўна, з вялікай доляй верагоднасці не зацікаўлены, каб Беларусь уцягвалася ў канфлікт. Як бы так, Кітай можа паўплываць на тое, каб Беларусь не была ўцягнута. Але я, напрыклад, асабіста лічу, што сёння гаворка вядзецца ўжо не пра тое, ці будзе Беларусь уцягнута больш, ці будзе, напрыклад, беларуская тэрыторыя, ці тым больш беларускае войска выступаць супраць Украіны. Колькі гэта адказ на украінскія прапановы і пагрозы, што калі вы не спыніце актыўную супрацу, не спыніце падтрымку Расіі, у тым ліку эканамічна, ну то вашыя заводы паляцяць у трам-тарары. І ў нас акурат гістарычны максімум продажаў бензіна з Беларусі, з беларускіх НПЗ у Расею, так і гэта яшчэ адна пагроза да эскалацыі ў нашым выпадку. Дзякуй вялікі за размову, Алесь Михалевич. Вельмі хутка прайшоў наш час. Думаў, што так, давядзецца даўжэй гэты рэбус складаць геапалітычны, што тут на каго Лукашенка можа абаперціся. Алесь Михалевич, юрыст, адвакат, спецыяліст у міжнародным праве, быў з намі у гасцях. Ну а мы крочым далей да, не сказаў бы, наступнай тэмы, да працягу, скажам, гэтай тэмы, бо апошнія тыдні Беларусь усё часцей згадваецца, як вось мы размаўлялі пра пагрозы так з боку Украіны, але і Беларусь як пляцоўка для новай эскалацыі паміж Расіяй і НАТО. Маўляў, Пуцін загнаны ў кут, і найбольш дзейсным спосабам выйсці з вайны з Украінай без уражання паразы перад сваёй аўдыторыяй гэта раптоўная эскалацыя канфлікту з адной з краін еўразвязу. Прытым менавіта бліжэйшым часам. І сапраўды Пуцін падчас нарады з генеральным штабам Расіі паслаў сігнал краінам, якія падтрымліваюць Украіну ў яе абарончай вайне. В совместном заявлении некоторых лидеров ЕС от 7 июня 2026 года сказано, что они приветствуют новаторское, как они сказали, применение киевским режимом беспилотных технологий. Должен быть продолжен и анализ вовлеченности каждого подстрекателя к продолжению войны на Украине. Должен быть проведен анализ вовлеченности каждого из них в реальные боевые действия. Этот анализ нужен нам для возможного принятия ответственных решений в будущем. Во всяком случае, это нам может понадобиться. Так, ну, сёння прэс-сакратар Пуціна Пяскоў таксама дакінуў зверху яшчэ да гэтага паслання, падкрэслівшы, што яны цяпер фактычна ваююць так супраць Захада, які дапамагае Украіне. І на гэтым фоне прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета ў пытаннях нацыянальнай бяспекі Вадзім Кабанчук звярнуў увагу на яшчэ адзін, на яго думку, трывожны сігнал. Паводле яго, зараз мы пакажам карты, паводле яго ўжо больш, калегі паказваюць, за год у памежных з Літвой і Польшчай раёнах Беларусі незвычайна актыўна наведваюць арганізаваныя групы расійскіх турыстаў і фармальна навуковых даследчыкаў. На мапе, якую прадставіў Кабанчук, месцы гэтых турыстычных адведзена ў абмаляванай чырвонай лініі. Зараз мы гэта пакажам. Вось яно. А меркаваны вайсковы рух праз так званы Сувалкскі карыдор жоўтым колерам. Паводле Кабанчука, нібыта падобныя групы турыстаў вандравалі і па памежжы Украіны перад пачаткам канфлікту на Донбасе. Як бачым, паводле этой мапы расійскае войска пры такім сцэнары будзе рухацца праз усю тэрыторыю Беларусі, перасякаць Літву, каб урэзацца ў Калінінград і Польшчу. Ці сапраўды гэта можа быць элементам падрыхтоўкі будучых вайсковых сцэнароў на нашай тэрыторыі? Уласна, запытаемся ў спадара Вадзіма, адкуль у яго гэтыя звесткі, інфармацыя. Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі па пытаннях нацыянальнай абароны і бяспекі, ўжо з намі на відэасувязі знаходзіцца. Вечар добры вам, спадар Вадзім. Добрый вечер. Ну, раскажыце нам, адкуль у вас, мы разумеем, вы фактычна тут у дэмакратычных сілаў міністр абароны, на вас можна спасылацца як на асобную крыніцу, але нам усім цікава, ці это сапраўды верыфікаваныя звесткі, што вось такія дзеянні з боку расійскіх турыстаў адбываюцца на беларуска-літоўскім, беларуска-латышскім памежжах. І пра што гэта можа сведчыць? У мяне інфармацыя безпасярэдня аднаго з удзельнікаў такіх груп, але ён калісьці меў дачыненне да гэтых
скажем так, турыстаў, ну, скажем, шмат гадоў таму назад. Таму інфармацыя, якую мне перадалі, яна абсалютна дакладная. Больш таго, у мяне ёсць інфармацыя ад колішняга старшего офицера памежнай службы Беларусі, які пацвердзіў, што в 2012-14 годах толькі па накірунку межы Беларусі і Украіны было затрымана украінскім бокам больш за 10 таких особ. Прычым ён сказаў, што трымались людзі вельмі падрыхтавана. Бачна было, што гэта незвычайныя там кантрабандісты ці нейкія заблукаўшыя грыбнікі, ягаднікі. Ну, дасведчаны аператыўны супрацоўнік, ён вельмі дакладна разумее, хто перад ім знаходзіцца. Прычым там камунікацыя паміж беларускімі памежнікамі і украінскімі памежнікамі до 2014 года, ну, была больш-менш в нармалёвых таких партнёрскіх стасунках, да, як две памежныя службы суседніх краін. І украінцы там часам передавалі інфармацыю і опісывалі гэтых кадраў, которых яны затрымлівалі. Трымаліся яны вельмі прафесійна. І, ну, гэта мне далі інфармацыю, што іх там десяткі затрымлівалі, ну, я уже, так скажем, больш 10 чалавек. Зразумела, щоб гэта была масавая з'ява, прычым гэта масавая з'ява была, я так разумею, па ўсіх кардонах Украіны на той час, і Донбас, і Крым, і, безумоўна, яны вялі сваю выведвальную працу і всередині самой Украіны. Спадар Вадзім, ну то вось вяртаючыся да гэтага сувалкскага сцэнара, вы яго цяпер размясцілі, так, і ў сваім фейсбуку таксама. Ну і мы чулі Владзіміра Пуціна, які і Пескова сёння, якія зноў абрынуліся на захад, на Еўропу канкрэтна. Быў нейкі час, што не было ў той бок з іх ніякіх закідаў. І літаральна на гэтым тыдні, калі мы з вамі размаўлялі ў гэтай жа студыі, я вас запытваўся пра магчымы асноўны які варыянт эскалацыі, што хоча Пуцін ад Лукашэнкі ў гэтай вайне, і вы сказалі, што асноўнае, што ён хоча, гэта поўдзень Беларусі, каб мець да яго доступ і каб адтуль запускаць гэтыя дроны па заходняй Украіне, дзе праходзіць асноўная лагістыка з боку Еўропы, якая падтрымлівае Украіну, так? А тут вось гэты сувалкскі сцэнар. Дык пра які мы цяпер сцэнар найбольш верагодны кажам? Ці вот этот сценар уцягнення Беларусі праз вот этот поўдзень, што наши там дроны будем запускаць, ці все-таки гэта сувалкскі гэты коридор? Якія найбольш, адкуль рызыкі? На маё меркаванне, у России ёсць некалькі сцэнарыяў падрыхтаваных, і яны будуць зараз выбіраць, ну, найбольш аптымальны, сыходзячы са склаўшыся абстаноўкі на тым ці іншым накірунку. Ну, стратэгічная мэта, як я разумею, у іх разбіць еднасць Европы, еднасць НАТО і выставіць ультиматум для того, каб спыніць падтрымку Украіны. То есть захоп Украіны — это у іх першы этап такого стратэгічнага аднаўлення імперіі. Ну, а потым, як яны казалі, НАТО вон на межы 97-го году фактычна, ну, гэта выхад из альянса некалькіх краін, которые умоўна яны могуць там ці взять под контроль, ці выставіць ультиматум, будзе азначаць, в принципе, развал НАТО. І я думаю, гэта таксама ёсць яшчэ одна стратэгічная мэта Расійскай Федэрацыі. Як яны будуць гэта ажыццяўляць, з дапамогай якіх сродкаў, судзячы з таго, што Пуцін все ж таки гэбіст, спецслужбовец, я думаю, што яны на першых этапах яны будуць імкнуцца нейкімі гібриднымі мэтамі гэта дасягаць і паступова эскалировать ситуацию. Ну, безумоўна, будуць назирать за реакцией европейцев, за реакцией Украины и уживать тыя ці іншыя сродкі. Так, ну і ўжо сёння і Радосław Сікорскі сказаў пра тое, міністр замежных справаў Польшчы, што мы ведаем, чаго хоча Расія, што яна задумала. Перад гэтым амерыканская выведка з лівамі падзялілася пра такія магчымыя варыянты правакацыі з боку Польшчы з ужываннем Беларусі. Але вось калі ўлічыць, што Лукашенко заняў такую пазіцыю, якую заняў апошнімі тыднямі, не з'яўляецца рыторыка абсалютна мірная, мы не хочам вцягвання вайну, не чапайце нас, сам не з'яўляецца на публіцы, Вальфович кажа, каб беларусы не ехалі ў Расію, там небяспечна. Ці ў гэтай сітуацыі, ну, а і мы яшчэ маем, як Беларусь, яшчэ і правакацыі. Ну, некаторыя кажуць там збоку, невядома
ад каго, ці з боку Расіі, ці з боку Украіны, так? Ну, вось Лукашенко не кажа, што з боку Украіны, з гэтымі аўтобусамі. То бок, я не веру ў тое, што Пуцін і Расія у сітуацыі, калі Лукашенко сыраваты, не ідзе на такую супрацу ў вайне, і супраць яго яшчэ трэба правакацыі рабіць, і Еўропа цалкам чакае, вось ужо толькі прыйдзі расейцам з нейкай правакацыі. Я не веру ў тое, што акурат гэта і адбудзецца, хаця акурат тыя ж самыя эксперты мяркуюць, што менавіта цяпер тое акно магчымасцяў, калі Пуцін гэта мае дасягнуць. Як вы ацэньваеце? Гэта вось цяпер мае адбыцца? Ну, ёсць цэлы шэраг прыкмет, што сітуацыя ідзе да эскалацыі. Калі яна мае адбыцца, ну, я не буду гадаць. Я просто нават бачу спасылання на больш інфармаваных людзей, як прэзідэнты краін, там, ці прэм'ер-міністры. Ну, некаторыя з іх заяўляюць, што гэта бліжэйшыя месяцы нас чакае. Ну, магчыма. У мяне ёсць інфармацыя, што, напрыклад, Расія пачала канцэнтрацыю з сярэдзіны гэтай зімы, прыхованую канцэнтрацыю сілаў і сродкаў в Балтійскім рэгіёне. Мы ведаем, што разгартаюцца новыя часткі, будуюцца новыя вайсковыя аб'екты ўздоўж мяжы Фінляндіі, Эстоніі, Латвіі. Ну, мы бачым, я ўжо, в прынцыпе, у сябе это напісаў в Фейсбуку, што праводзіцца выведка памежжа по всей белорусско-европейской межи, фактично. И все это сведчит, что так, яны рыхтуюцца да эскалацыі. Спадар Вадзім, то апошняе пытанне, я яго ўжо задаваў Алесю Міхалевічу, нашаму папярэдняму спікеру. Ну вось, а калі сапраўды вось у гэтай сітуацыі цяперашняй, да, калі Лукашенко ездзіць за падтрымкай таксама ў Пекін, там чакае на візіт да Дональда Трампа. Ці у цяперашняй сітуацыі, калі Пуцін все-таки вырашыць вось Беларусь подключыць да пашырэння гэтага канфлікту, ці Лукашэнкі будзе рэсурс сказаць не, і это першае пытанне, ці магчыма такі варыянт, што Лукашэнкі і пытацца не будуць, на вашу думку? Ну, у вас недавно прыклад з рэтрансляторамі, на мою думку, яскрава показаў нам, як будзе развівацца сітуацыя. Я думаю, што Беларусь, афіцыйны Менск не хацеў інцыдэнта з ужываннем гэтых рэтранслятораў. Але хутчэй за ўсё іх абслугоўвае расійскі персанал, які іх включаў і выключаў, калі ім было трэба. В прынцыпе, пакуль іх украінцы там фізічна не знішчылі. Тое самае будзе, калі Генштаб Расійскай Федэрацыі пачне ажыццяўляць свае агрэсіўныя намеры дачынення да Европы. Калі з гэтым не будзе згодны Лукашенко, ну, я думаю, што яны знойдуць метады, як зрабіць так, каб узяць Беларусь пад кантроль мінімальна, як свой плацдарм. Тут нам хутчэй трэба думаць, як беларусам, як унікнуць самого жахлівого варыянта, калі Беларусь стане полем боя. Таму што, в прынцыпе, калі аперацыя будзе скірована на Сувалкі, то без Беларусі гэты сцэнар ажыццявіць немажліва. І значыць, Беларусь, хутчэй за ўсё, атрымае удары ў адказ. А ці дэмакратычныя сілы тут могуць падтрымаць Лукашэнку, вось, каб все-таки этого не здарылася, так? Бо тут інтарэсы збягаюцца, і вы як прадстаўнік дэмакратычных сілаў. Што тут можна зрабіць? Ці вы гатовы супрацоўнічаць у гэтым накірунку? Мы уже некалькі разоў прапанавалі распачаць дыялог по нацыянальнаму прымірэнню выхаду з крызіса. Пакуль у нас ёсць мінімальны нейкі лаг часовы, так, пакуль няма значнай групіровкі в межах Беларусі, я маю на увазе расійскай групіровкі. Гіпатэтычна яшчэ ёсць магчымасць выйти з гэтага крызіса з мінімальнымі стратамі. Далей, як пачне развівацца сітуацыя, цяжка прадказаць. Дзякуй вялікі за размову, што знайшлі час. Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі па нацыянальнай абароне і бяспецы, быў з намі на відэасувязі, і абмяркоўвалі мы апошнія заявы палітыкаў і засцярогі пра магчымыя правакацыі ці нават пашырэння канфлікту на краіны Еўразвязу. Так, трошки, можа, адпачнем ад палітыкі, бо вялікая палітыка пачынаецца з вялікіх рашэнняў, але іх наступствы беларусы ўсё часцей адчуваюць у самых звычайных рэчах. Калі дзяржава ўсё менш здольная несці адказнасці за бяспеку грамадзянаў, усё часцей не спраўляюцца і са сваімі базавымі, амаль побытавымі абавязкамі. Вада ў кране, грамадскі транспарт, банкаўскія сервісы, консульская дапамога. Гэта ўжо не асобная праблема, а прыкметы адной тэндэнцыі. Ці сапраўды беларуская дзяржава паступова адступае ад сваіх асноўных функцый, і што з гэтым рабіць?
Разбіралася Марія Сысой, і вяртаемся ў студыю. На тыдні берасцейцаў выпрабоўвалі вадой, дакладней адсутнасцю то гарачай, то халоднай, то малым напорам. Забагата нагрузкі на помпавыя станцыі праз спёку, тлумачылі камунальнікі. На вуліцах тым часам шчодра палівалі асфальт і зеляніну. А гэта Дзяржынск. У доме змяняюць трубы, але няма ні вады, ні працаўнікоў. Горадня. Жанчына 2 тыдні жыла без вады на кухні. Аж настолькі зацягнуліся перамовы з ЖЭСам і рамонт. Салігорск. Для часткі дамоў ажно на 10 дзён працягнулі адключэнне гарачай вады. Слонім. Некалькі дзён з кранаў цячэ ржавая вада, а падвозу пітной не было. Гэта гісторыі толькі за апошні тыдзень. Пра сістэмнасць праблемы нашыя эксперты казалі яшчэ ўзімку, калі падобны калапс камунікацыяў здарыўся на фоне маразоў. Калі грошаў становіцца менш, заўсёды эканомяць на капітальных рамонтах і пакідаюць грошы на касметычныя рамонты, каб вось неяк хуценька рэагаваць на нейкія праблемы, на нейкія скаргі, калі яны з'яўляюцца. То бок вось тая інфраструктура, якая датычыцца паўсядзённага жыцця такога звычайнага чалавека, яна будзе дэградаваць, гэта зразумела. Эксперты тлумачаць, улада эканоміць на ЖКГ. У фаворы пры планаванні бюджэту сілавікі, номенклатура і вайскоўцы. Да таго ж, пасля 2020 года Беларусь згубіла аднаго з найважнейшых крэдытораў пад вялікія інфраструктурныя праекты. Праз Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця нашая краіна мела дзесяткі мільёнаў еўраў на мадэрнізацыю дарог і сістэмы водазабеспячэння. Больш не мае. Як год за годам ішла дэградацыя водных камунікацыяў, Белсату ананімна расказаў былы інжынер у галіне ЖКГ. До 2020 года, прыкладна з 2017 дзейнічала маштабная праграма «Чыстая вода», фінансаваная за кошт сродкаў Еўрапейскага банку. У той перыяд станцыі ачышчэння ад жалеза будаваліся вельмі актыўна. Замоваў было шмат і галіна развівалася. Потым з 2020 па 2023 год надышоў застой. Практычна нічога не будавалася. Пазней, прыкладна з ліпеня 2024 года до канца 2025 фінансаванне аднекуль ізноў з'явілася. Спякотны фінал чэрвеня і плюс адна праблема. У грамадскім транспарце бракуе кандыцыянераў. Пінскія ўлады надойчы хваліліся. Кліматызацыя запрацавала ў 6 аўтобусах. З прыкладна 70. Пеклам у транспарце абураліся і ў Берасці ды Слонімі. Ішоў 2026 год. У горадзе з насельніцтвам большым за 100 тысяч чалавек у некалькіх аўтобусах у сярэдзіне лета нарэшце ўключылі кандыцыянеры. Калісьці размаўляў з людзьмі адтуль. Праблема ў цане. Аўтобус з кандыцыянерам каштаваў даражэй. Таксама праблема ў адсутнасці магчымасці абслугоўваць кандыцыянеры. Гэта значыць, працуе, пакуль працуе, а потым на вечны прастой. Ну і нормы расходу паліва. Стараюцца ашчаджаць. Ліпень прынёс часовую палёгку ад спёкі і чарговае праблемнае новаўвядзенне ад уладаў. Усе банкі абавязалі адсочваць геалакацыю кліентаў, маўляў, для барацьбы з кібермахлярамі. Удзячных за гэта амаль няма, мяркуючы з дыскусіяў пад допісамі банкаў. Затое людзям ужо нязручна. Я жыву ў Польшчы. У мяне ўжо 2 дні не адкрываецца аплікацыя. Круціцца, а потым час сесіі скончыўся. Я нават не дайшла да патрабаванняў нешта зрабіць. А выкарыстанне VPN як трыгеру для блакавання ў наш час гэта поўны абсурд. Я на тэрыторыі Беларусі GPT без VPN не адкрыю. Атрымліваецца, калі забудуся адключыць VPN і зайду ў банкаўскую праграму, вялікая верагоднасць, што мне заблакуюць карты і танцуй потым з бубнам. Паводле банкаў праз уключаны VPN могуць адхіляць аперацыі і блакаваць доступ да аплікацыяў. А без VPN немагчыма ні скарыстацца найлепшымі мадэлямі штучнага інтэлекту, ні чытаць незалежныя медыі. Што да ўласна сачэння з геалакацыяй, прынцыпова сітуацыя не змянілася, кажуць эксперты. Гэтыя звесткі і раней не былі таямніцай для сторонних сервисов. Если пользователь носит свой телефон с включенной сим-картой, он постоянно сообщает свою геолокацию мобильному оператору. То есть единственное отличие, что помимо мобильного оператора к этой информации имеет доступ еще и, допустим, банк, либо любой другой сервис, который требует включенной геолокации. І гэта толькі побытавы ўзровень праблемаў. Узроўнем вышэй у 2023 Беларусь фактычна адмовілася ад консульскай падтрымкі беларусаў за мяжой. Дэкрэт Лукашэнкі скасаваў магчымасць атрымаць новы пашпарт у эміграцыі ці распараджацца нерухомасцю на падставе давернасцяў, зробленых за мяжой. Годам раней рэжым чарговы раз змяніў канстытуцыю і дазволіў расійскую ядравую зброю на нашай тэрыторыі. Аслабленне дзяржаўных інстытутаў эксперты называюць тэрмінам «failed state». І хоць Беларусі далёка да найвастрэйшых кейсаў такога кшталту, прыкметаў «failed state» год за годам дадаецца.
Марыя Сысой, Белсат. Так, неўзабаве ўжо ў нашым эфіры пра тое, хто кіруе Беларусю, прынамсі апошні тыдзень, калі Лукашенко адсутнічаў і асноўныя заявы рабілі іншыя людзі з Анатолем Лебедзькім у якасці спікера. Пакуль таксама нагадаю пра нашу апытанку. Ці Лукашенко здольны на манер гейма? Нагадаю, гэта фінскі палітычны дзеяч другой сусветнай вайны, які ў пэўны момант адмовіўся ад саюзу з Гітлерам і, наадварот, перайшоў на бок захаду ў вайне з ім і нават заключыў мірнае пагадненне з СССР. Ну і цяпер мы таксама бачым, да, вось гэтая спроба Лукашенка неяк умыць рукі ад вайны паміж Расіяй і Украінай. Ну і што? У нас асноўныя галасы размеркаваліся паміж варыянтамі, што не зможа 46%, і, а хто яго ведае, 43% аптымістаў, што яму гэта ўдасца, толькі 11%. Зрэшты, Алесь Міхалевіч належыць таксама да гэтых 11%, які быў у нас сёння таксама ў студыі, які лічыць, што спрабаваць-то будзе, але вось ці атрымаецца, то не атрымаецца, лічыць ён. Што ж, мы таксама запытаемся ў нашага наступнага спікера гэтую тэму, а пакуль жа Беларусь вось апошнія тыдні жыла паміж пагрозай новай эскалацыі і складанымі геапалітычнымі маневрамі. Все часцей паўставала яшчэ адно пытанне, чаму найбольш адказныя моманты гаварыў не Лукашенко, а ягоныя найбліжэйшыя паплечнікі. Ці гэта проста супадзенне, ці ў Беларусі ўжо пачынаюць прызвычайвацца да жыцця з так званым коллективным Лукашенком. Про гэта ў матэрыяле. Лукашенко вярнуўся са сваёй працяглай, дакладней тыднёвай камандзіроўкі акурат 3 ліпеня, але на ўрачыстасцях адсутнічаў. Прамаўляў за яго дзяржсакратар Савету бяспекі Александр Вольфович. Берегите семью, она фундамент. Берегите страну, она наша. Той же самы Вольфович узяў слова, калі 2 ліпеня пад Бранскам пад дрон трапіў аўтобус Менск-Гомель-Анапа. У гэты час Лукашенко быў у Інданезіі і М'янме і не пракаментаваў сітуацыю дагэтуль. І менавіта Вольфовичу давялося публічна прызнаць, што у галоўнага саюзніка Беларусі праблемы з бяспекай. Президент говорил, сколько у нас сегодня замечательных мест для отдыха на территории нашей страны. Вы сдержитесь сегодня от поездок. Вы подвергаете опасности и себя, и своих близких, тех, кто с вами едет. Гарантировать безопасность вот в таких поездках вам никто не сможет. 2 інцыдэнты з дронамі, пагрозы Зеленскага наносяць удары па рэтрансляторах і НПЗ ў Беларусі. Апошнія тыдні краіна балансуе на небяспечнай мяжы магчымай ваеннай эскалацыі. І акурат у гэты час Лукашенко збольшага знікае з публічнага інфаполя. Топ-чыноўніку Дмітрию Крутому давялося нават апраўдвацца. Нашим лидерам было принято уже давно решение посетить ряд стран Юго-Восточной Азии, с которыми у нас наметились очень хорошие проекты, на самом деле, на десятки миллионов долларов. И это проекты президентского уровня и темы президентского уровня. Поэтому не нужно раздувать сенсацию там, где ее нет. Прэс-служба Лукашэнкі актыўна асвятляла ягонае турнэ з Расіяй у Кітай і Паўднёва-ўсходнюю Азію з акцэнтам на цырыманіяльныя і нефармальныя моманты. Але афіцыйныя каментары наконт таго ж кітайскага візіту даручылі першаму намесніку прэм'ер-міністра Миколаю Снапкову. Несмотря на дружеский, теплый семейный формат, конечно, обсуждался спектр всех взаимоотношений. Экономических, политических, не обошлось, безусловно, без обсуждения ситуации в регионе. Всех интересует, что происходит у нас. Назіральнікі задаюцца пытаннем, чаму замест Лукашэнкі на першы план выйшлі ягоныя функцыянеры. Гэта асцярожнасць ці не дазваляе стан здароўя 70гадовага палітыка. Напрыклад, адсутнасць Лукашэнкі на святкаваннях 3 ліпеня можа тлумачыцца гэтымі кадрамі з Інданезіі напярэдадні. Заканадаўчую базу на выпадак сыходу Лукашэнкі ў Беларусі ўжо падрыхтавалі. Паводле абноўленай канстытуцыі, калі ён не зможа кіраваць, напрыклад, праз стан здароўя, паўнамоцтвы перайдуць да старшыні Савету Рэспублікі. Сёння гэта Наталья Качанова. Таксама змянілі закон аб прэзідэнту. Дадалі гарантыі кшталту поўнай недатыкальнасці ўсёй сям'і, пажыццёвай аховы і дзяржаўнага забеспячэння. Так, вяртаемся ў студыю, жывы эфір на Белсаце, падсумаванне самых важных падзеяў тыдня. Ну і так як мы анансавалі, у нас чакаецца Анатоль Лебедзька на гэтую тэму. Спадар Анатоль у палітыцы з 90-га бадай што года, яшчэ з Верхоўнага Савета
калі так ён называўся, так з беларускага парламента, пасля быў у камандзе Александра Лукашенко падчас першай прэзідэнцкай выбарчай кампаніі ў 94 годзе, ну а ўжо там пачынаючы з 95-го года у паслядоўнай апазіцыі да яго. Ну а сёння спадар Анатоль таксама з'яўляецца дарадцам Святланы Ціхановскай у канстытуцыйнай рэформе і міжпарламенцкай супрацы. Мы цяпер спрабуем звязацца з Анатолем, штосьці не атрымліваецца, але я спадзяюся, все-таки дасягнем сваёй мэты. Пакуль жа так, я хацеў уласна і пачаць пасля гэтага сюжэта размовы з Анатолем пра тое, што атрымліваецца па канстытуцыі нібыта Качанова, так, на першых ролях вось кіраўніцтва Савета Рэспублікі, так, у выпадку, калі, напрыклад, па стану здароўя дзейны кіраўнік адыдзе ў бок. Але вось як мы бачым па гэтаму тыдню, дык на першых ролях у нас все-таки мужчыны граюць, першыя скрыпкі граюць мужчыны, гэта перадусім Ігор Круты, так, кіраўнік адміністрацыі, гэта віцэ-прэм'ер Снапкоў, который каментаваў вось гэты візіт, палітычны каментар выдаваў па візіту Александра Лукашенко ў Пекін. Ну і гэта гаспадар Вальфовіч, так, сакратар Рады бяспекі Беларусі. Рада бяспекі Беларусі — это нагу такі ключавы орган на выпадак форс-мажораў у беларускай канстытуцыі, беларускай цяперашняй сістэме дзяржаўнай. Калі штосьці здарыцца, у любым выпадку менавіта Вальфовіч першы, хто будзе пра гэта казаць, так, і трымаць, і пакуль трымаць гэта у... Чакаем Анатоля. Мы все-таки... Ну, то лепш, я думаю, што я тады раскажу... давайте тады пакуль раскажу, пакуль мы чакаем Анатоля, пакажам вам пра рызыкі, якія цяпер ёсць для беларусаў, што карыстаюцца самым папулярным, бадай што ў свеце, музычным стрымінгавым сервісам Spotify, бо ён можа быць цалкам запакаваны ў Беларусі. Міністэрства падаткаў і збораў сцвярджае, што шведская кампанія не плаціць нашай краіне падаткаў. Вось на якія выплаты разлічвае беларуская падатковая, ці ёсць падставы для хвалявання карыстальнікаў Spotify, і чым можна будзе яго замяніць. Мы зараз пакажам вам невялічкі сюжэт, але, магчыма, з гэтага сюжэта вернемся ў студыю, калі все-таки спадар Анатоль да нас дойдзе, бо тэма вельмі важная, хто ў Беларусі кіруе цяпер, ну і адпаведна, ці мы можам паводле цяперашняй сітуацыі зрабіць выснову, якая кіроўная канструкцыя нас можа чакаць ужо неўзабаве, літаральна, таму што мы бачым, як Александр Лукашенко, мы бачым па відэа у Інданезіі, як Александр Лукашенко аб'ектыўна пачуваецца, ну, блага, так, падчас вот этой сваёй інтэнсіўнай палітычнай дзейнасці. І гэта нічога персанальнага. Людзі все жывыя, і быць палітыкам, кіраўніком дзяржавы ў 21 стагоддзі трэба мець мільён справаў у галаве, ну і ездзіць у розныя закуткі свету. Добра, гэта ўсё лірыка. Дае мы вернемся неўзабаве, пакуль давайте паглядзім матэрыял Руслана Ігнатовіча пра Spotify і вяртаемся. Днямі ў афіцыйным тэлеграм-канале падатковага ведомства Беларусі з'явіўся эмацыйны допіс. Банальна, але замежная кампанія, якая не заплаціла ў бюджэт падаткі з сум выручкі, атрыманыя ад беларускіх меламанаў, можа быць пазбаўленая магчымасці распаўсюджваць свой контент у Беларусі. Назву кампаніі чыноўнікі не згадалі, але пакінулі празрыстыя намёкі, шведскі музычны сервіс і яго вядомы слоган пра выбар музыкі. Памыліцца цяжка, гаворка пра Spotify, якім карыстаюцца сотні тысяч беларусаў. Паводле падатковай, кампанія не сплаціла ў айчынны бюджэт 20% падатку ад продажу сваіх паслуг беларусам. Гаворка пра падатак на дададзеную вартасць. Пакуль далей за пагрозы ўлады ў дзеяннях не прасунуліся, але калі блакаванне ўсё ж адбудзецца, куды ісці слухачам? Лідаруюць на беларускім музычным рынку расійскія платформы. Безумоўны фаварыт Яндекс.Музыка. Яндекс.Музыка — гэта частка гэтай вось экасістэмы Яндекс, у якую входзіць там гэта таксоўкі, гэта ўсё астатняе, чым людзі ў Беларусі актыўна карыстаюцца. Расійскія платформы, такія як Яндекс.Музыка ці ВКонтакце, дасяжныя і зручныя для аплаты з Беларусі. Аднак з імі ёсць сур'ёзная праблема – цэнзура, адзначае аўтар вядомага трэка пра эміграцыю «А можна я с тобой?». Например, я как артист там запрещен. Как артист. Не как музыкант, музыка моя там не запрещена. Я запрещен просто как,
лицо, как личность. Альтэрнатыва заходнія пляцоўкі на кшталт YouTube Music, Apple Music ці SoundCloud. Там няма расійскага нагляду, хоць і бываюць складанасці з набыццём падпіскі. Беларускія артысты прызнаюцца, заходнія сервісы даюць значна больш свабоды. Все западные сервисы лучше, потому что, опять же, все-таки, наверное, цензура — это самое главное. Потому что если ты даже захочешь написать какую-то песню, там, какую-нибудь трагическую про наркомана, который из наркотиков откинулся, то ты уже не сможешь, потому что тебя лейбл даже не разместит, потому что это, ответственность, не знаю какая, административная, уголовная, но все равно. То есть Spotify такого нет, потому что все-таки это какое-то творческое видение автора, и не будут лезть в образы, скажем так. Што ж рабіць тым, хто аплаціў Spotify? Калі блакаванне сапраўды адбудзецца, ёсць два асноўныя варыянты. Першы — звяртацца ў службу падтрымання Spotify з просьбаю пра кампенсацыю нявыкарыстанай падпіскі. Другі — карыстацца VPN, каб працягнуць доступ да ўжо аплачанага акаунту. Калі ж чакаць магчымага блакавання Spotify? У афіцыйным рэестры парушальнікаў, пра які згадвала беларуская падатковая, сервіс пакуль не значыцца. Таму гісторыя можа скончыцца як рэальным блакаваннем, гэтак і чарговай гучнай заявай без наступстваў. Аднак, калі вы карыстаецеся платнай падпіскаю, магчыма, цяпер сапраўды варта крыху пачакаць. Прынамсі, пакуль гэтая гісторыя не дойдзе да свайго фінальнага акорду. Руслан Ігнатовіч, Белсат. А мы яшчэ далёкія ад фінальнага акорду, якім быў у нашым плане Анатоль Лябедзька, палітычны дзяяч, прадстаўнік Святланы Ціхановскай па канстытуцыйнай рэформе. Ну і все-таки маем спадра Анатоля на відэасувязі. Вечар добры вам, спадар Анатоль. Вечар добры, наўпрост з Гагі. З Гагі? Ого. Ну, то нам раскажаце, каго вы там, якія апошнія навіны в Гагі, спадар Анатоль. То, можа, ад гэтага і пачнем тады пра Гагу? Што вы там робіце? Як вам... Это ж некае беларускае пытанне. Каго вы там, на каго прывезлі паперы? На самой справе, маленькая гістарычная падзея з сённяшняга дня у парламенцкай асамблеі АБСЕ працуе група «За дэмакратычную Беларусь». 36 парламентарыяў з 18 ўжо, вот толькі далучыліся амерыканцы, то бок 18 краін, 36 дэпутатаў заснавалі групу «За дэмакратычную Беларусь», якая будзе працаваць, вось, пачынаючы з гэтай сесіі. І гэта сапраўды вельмі важна, таму што мы аднаўляем нашу прысутнасць у парламенцкай асамблеі АБСЕ. Я тут працаваў з 95-го по 2000 год. Пасля сюды прыйшлі прызначаныя дэпутаты Лукашэнкі, так што для нас гэта вяртанне у асамблею. І гэта вельмі важна. Гэта файна, і будзем планаваць дзейнасць на наступныя сесіі. Ну, много прадстаўнічасці Беларусі для Беларусі быць не можа. Вось, так што няхай. Спадар Анатоль, я да вас хацеў звярнуцца да падзеяў, якія цяпер адбываюцца ў Менску, так? А дакладней тое, што не адбывалася. Напрыклад, цягам апошняга тыдня Лукашенка так і не патлумачыў, што адбываецца з гэтымі рэтрансляторамі. Лукашенка не патлумачыў, што адбываецца з беларускімі аўтобусамі, якіх атакуюць на тэрыторыі Расіі. Лукашенка не патлумачыў, дык ж мы можам ехаць в Расію ці не. Лукашенка по великому рахунку і не павіншаваў асабіста беларусаў з Днём незалежнасці 3 ліпеня, хаця ён сам акурат і прызначыў на 3 ліпеня гэтае свята. Так, можна сказаць, што это ягонай незалежнасці. Вот свята. Мы ведаем, што гістарычна это вызваленне проста Менску падчас другой сусветнай вайны. Дык вось, нічога гэтага не рабіў Лукашенка, а все рабілі іншыя спікеры, іншыя людзі. Ну і мы пабачылі таксама, што па канстытуцыі нібыта Качанова мае весці рэй, але рэй вялі іншыя людзі. Снапкоў, Круты, Вальфовіч. Як вы ацэньваеце сітуацыю, калі вось краінай кіраваў фактычна не Лукашенка, а ягонае атачэнне? Як, на вашу думку, справіліся? Ну, на мой погляд, кіравала краінай цень Лукашэнкі. Лукашенко ўсё роўна прысутнічаў у інфармацыйнай прасторы і стараліся запоўніць эту адсутнасць менавіта яго паездкай.
выкарыстоўваючы эпітэты там гістарычны, нейкі незвычайная там поездка, што ў Россию, што ў Пекін, што ў Індонезію, што ў Мьянму. Але тень Лукашэнкі як бы присутнічала. А разам з тым, вот эту дзірку, якая была зафіксавана падчас святкавання свята Лукашэнкі, якога не было, вось дзірку тут ужо ценню не закрыеш, і закрывалі тым, кім можна. Той же Вульфович, іншыя асобы, але гэта рэжа вока. Яшчэ раз нам прадэманстравалі, што вся сістэма, якая на один столб опираецца, і гэты столб чалавек з аўтарытарным мысленнем, з дыктатарскімі замашкамі, вось усё ўсё роўна прывязана да яго. Яго ніхто не можа запоўніць, і калі ён адсутнічае, то вот эту дзірку бачаць не толькі там журналісты, не толькі палітычна ангажаваныя людзі. Гэта бачыць велічэзная колькасць людзей. І я бачу, што в сацыяльных сетках такая сумяціца. Возник Лукашенко и что? И вот его прихильники у некой такой роспачи, у некой разгубленности. Потому что можно, конечно, по пытаниях экономики выставлять Снапковок, Круто, можно по пытаниях бяспеки Турчина того ж так, можно там по пытаниях бяспеки того же Вульфовича, 10 незаменимой Качановой, але гэта выглядае шоком для его прихильников, и подкреслю, его прихильников, потому что это отчувается, что вот система, она незаменяльная. Нема вось Лукашенки, и все начинает расползаться, вот эта дырка становится все больше и больше. Я думаю, это великий выклик для лукашистов, это великий выклик для тех, кого называют ебальских, это великий выклик для политичной вось элиты. Я думаю, что в первую чергу яны задумались, вось нема Лукашенко, что мы будем робить? Это пакуль я бачу такая расцярушанасць, гэта такая роспач, ну, а для нас не будзе Лукашенко і што? Спадар Анатоль. Думаю, што тут ёсць адказ, але не у нас пакуль. Так, былі перашкоды апошнія, там ваш спіч, но таму так, што вы там сказалі, зараз можете нам нагадаць у адказе на наступнае маё пытанне. На вашу думку, вось гэты расклад, вы кажаце пра эту роспач, адкуль вы эту роспач пабачылі, у чым вы яе пабачылі, ці што вот сістэма не гатова без Лукашэнкі жыць, мне цікава, можа падзеліцеся з намі. Ну і другое, вось гэты расклад, ён часовы на вашу думку, так, што вот это калектыўны Лукашэнка такі з'явіўся, ці все-таки мы можем уже рабіць выснову, што вот гэтая ўладная канструкцыя, гэтыя людзі і ўжо і будуць далей вось гэты транзітны перыяд, скажам так, калі Лукашенко будзе паступова адыходзіць у бок, яны і будуць весці рэй. Бо як бы там ни было, все жывыя людзі, і паступова мы бачым, што Александр Лукашенко просто фізічна цяжка выконваць все гэтыя функцыі, так, і все гэтыя паездкі і візіты. Ну, адкуль я чэрпаю інфармацыю гэта сацыяльных сетак, і калі я раблю нейкія пасты, туды актыўна прыходзяць прыхільнікі Лукашэнкі. І іх там десяткі, сотні. І я з імі вяду такую палеміку, і тактычна якраз вось гэтай дзіркі, якая ўтварылася з святам без галоўнай дзеючай асобы. І я бачу гэтую роспач, я бачу гэту расцярушанасць, і мне падаецца, што і дзеянні атачэння Лукашэнка не былі пераканаўчымі, што вось, ага, у цябе там ёсць магчымасць засвяціцца, і ты там заззяў. Ніхто не заззяў, ніхто Лукашэнку не замяніў, а вось гэты калектыўны Лукашэнка, ён не працуе. Ён не працуе. Магчыма, калі будзе вызначаны нейкі пераемнік, і праз нейкі час ён на свой шкілет здабудзе нейкія такія мускулы кіравання, але на сённяшні дзень Лукашенко стаў закладнікам вось той мадэлі, архітэктарам якой ён з'яўляецца. Ён адбудаваў сістэму, якая пад аднаго чалавека, пад адну асобу, Лукашенко. Калектыўны Лукашенко не працуе. І таму гэта выклік і для прыхільнікаў Лукашэнкі, і для правячай эліты.
І магчымасці, магчыма, для дэмакратычных сілаў, спадар Анатоль. Бо колькі ўжо было размоваў пра тое, што вось беларусам нам цяпер трэба толькі і чакаць вакна магчымасці, калі Расія слабее, а мы бачым, што Украіна, прынамсі, спрабуе пераняць ініцыятыву, і мы бачым ужо пэўныя крызісныя сітуацыі ў Расіі і аслаблівання. Калі рэжым таксама пры гэтым аслабее. Ну, мы бачым вось цяпер эту часовую ўразлівасць рэжыма, які акурат і знаходзіцца ў гэтым маневры Маннергейма, каб выскачыць з вайны, але вось это першы іх лідар, першы твар, першая асоба, ну, ён не можа граць такую ўжо актыўную публічную ролю. Як вы бачыце, як дэмакратычныя сілы, як вось гэта могуць выкарыстаць на сваю карысць? Я не буду говорить за усе демократичные силы, але гэта урок, які мы мусим зрабіць усе. Падаецца і атачэнне Лукашенко, і тая правячая эліта, якая де-факто ёсць у Беларусі. І мы мусим задумацца ўсё ж таки над варыянтам нейкага нацыянальнага прымірення, нейкага круглага стола. Я ведаю, што гэта справакуе там розныя зараз дыскусіі у вас у эфіры, але гэта так. Бо мне падаецца, што пакуль што найбольш падрыхтаваная гэта Расія. Вось у яе ёсць спісак таго, на каго яны будзе ставіць. Не думаю, што гэта людзі з бліжэйшага атачэння сённяшняга Лукашэнкі, але ў іх такі спіс ёсць. А нам трэба думаць, бо яны не будуць пераможцамі. Магчыма, мы не будзем пераможцамі. Тады хто? Расія? Ці задавальняе гэта тых, хто вакол Лукашэнкі? Думаю, не. А ці дым сілам будзе задавальняць умоўна Турчын, ці хтосьці з атачэння блізкага Лукашэнкі? Ці это абавязкова павінны быць выбары і так далей? Тут жа перамовы і размовы не толькі пра асобу, але і пра перамены, якія будуць з гэтай асобай, пра рэформы. Да рэформаў мы гатовыя. Добра, Анатоль, дзякуем вялікі вам за размову. Мы маем ужо завяршаць наш эфір. Дзякуй, што знайшлі час і атрымалася все-таки з намі сустрэцца ў эфіры. Анатоль Лябедзька, вядомы палітычны дзеяч, дарадца Святланы Ціхановскай, быў з намі на відэасувязі. На гэтым, шаноўнае гаспадарства, мусім завяршаць наш эфір. Дзякуй вялікі ўсім, хто прымаў удзел у нашай апытанцы, ставіў лайкі. Дзякуем вялікі вам за ўвагу. Для вас працаваў Алесь Залеўскі. Зычу ўсім спакойнага вечара і удалага пачатку тыдня. Пакуль.